Самая маштабная гульня ў Беларусі – гэта удача в придачу. Кожныя 2 тыдні гэта не толькі каштоўныя прызы яго удзельнікам, а і незабыўныя эмоцыі ад шоу з удзелам зорак эстрады. Пачынаючы з лютага 2016 года было разыграна больш за 400 тысяч падарункаў, у тым ліку 99 аўтамабіляў і 20 кватэр у сталіцы Беларусі. А агульны прызавы фонд за гэты час склаў амаль 8 мільёнаў долараў. У юбілейным туры з удзелам зоркі эстрады Александра Саладухі прынялі ўдзел амаль 655 тысяч жыхароў краіны, якія сабралі амаль 4 мільёны гульнёвых кодаў. Гулялі ў суботу, а ўжо ў панядзелак некаторыя з удзельнікаў атрымалі ключы ад новенькіх Hyundai Greta. Адна з іх – жыхарка аграгарадка Далбіса Брэсцкай вобласці Татьяна Остапук. Люди выигрывают, может, и нам повезет. Ну, и нам повезло. И нам улыбнулась удача. Верить в удачу, покупать и выигрывать. Усяго жыхары вобласці за 40 прайшоўшых тураў атрымалі 2 кватэры, 12 аўтамабіляў, 24 пуцёўкі агульным коштам на 1,5 мільёна беларускіх рублёў. Яшчэ 2 красоверы Hyundai Greta ў юбілейным туры выйгралі ў Магілёўскай і Гродзенскай вобласці. Накануне я выиграла 10 рублей. И дочь говорит: мама, это только начало. Вот оно продолжилось через 1 тур. Вы выиграли автомобиль, не поверила. Потом еще раз перечитала: вы выиграли автомобиль. Ну, сами знаете, какая радость была. Его Величество случай, но я верила почему-то. Я не знаю, у меня было предчувствие. Радовались все, свекровь, муж, все были рады. А вось Александр Сяров са Светлагорска цяпер пераедзе ў сталіцу. Ён стаў уладальнікам кватэры ў Мінску па вуліцы Мястровская, 3, каля Мінск-арэны. Одни только приятные эмоции и впечатления. Очень рад, что так получилось, что, можно сказать, повезло крупно в жизни. Я стал владельцем такого хорошего приза. Очень рад. І яшчэ 200 грашовых прызоў па 1000 рублёў пераможцы атрымаюць 2 верасня ў Палацы Рэспублікі з канцэртнай праграмай Ірыны Дарафеевай. А па краіне ўжо крочыць наступны 41-й тур гульні «Удача в придачу», вынікі якога будуць падведзены 9 верасня. А гэта зноў 200 прызоў па 1000 рублёў, 3 красоверы Renault Captur і зноў кватэра ў прэстыжным раёне Мінска каля Мінск-арэны і водасховішча Дразды. А з 12 жніўня удзельнікі гульні могуць стаць пераможцамі цэлых 2 разы. Стартавала гульня «Удача в придачу 2», дзе акрамя асноўнага існуе і моментальны выйгрыш. За кожныя 10 рублёў у квітку пакупніку налічваецца гульнёвы код і выдаецца на касе спецыяльная скрэч-карта, дзе па спецыяльным пакрыццю вы можаце здасці свой прыз тут жа ў магазине. Мыйныя сродкі, шакалад і сертыфікаты на 10 і 100 рублёў і забраць яго прама на месцы пакупкі. Гуляйце і выйгравайце разам з Еврооптам.